Прафесія выратавальнік адна з самых высакародных і ганаровых у свеце. Для многіх хлопчыкаў і дзяўчынак яе прадстаўнікі сапраўдныя героі, з якіх тыя бяруць прыклад і ў будучыні самі папаўняюць іх шэрагі. А многія школьнікі прымаюць удзел у штогадовым конкурсе «Ратавальнікі вачыма дзяцей». На гэтым тыдні яе раённы этап падышоў да завяршэння. Ратаванне людзей з агню, правіла абыходжання з небяспечнымі ў побыце рэчамі, аказанне дапамогі тым, хто тоне і многае іншае. Усё гэта ў працах юных шклаўчан. Прычым рабяты не толькі малююць сюжэты працоўных будняў ратавальнікаў, але і паказваюць, наколькі важна прытрымлівацца правілаў бяспечнай жыццядзейнасці. У конкурсе удзельнічаюць школьнікі з гарадскіх і сельскіх устаноў адукацыі. Прычым год ад году колькасць жадаючых даслаць сваё творчае бачанне прафесій ратавальнікаў не змяншаецца. У гэты раз у раёне больш за 40 удзельнікаў. І выбраць іх работ лепшае членам журы вельмі няпроста. Конечно, для нас, для отдела РОЧС, выбрать не самые лучшие работы, а акцентировать внимание ребят на том, чтобы они понимали, что их жизнь зависит от их самих и, конечно же, от их безопасного поведения. И поэтому этим конкурсом и нашим сотрудничеством мы призываем ребят, акцентируя внимание для того, чтобы они берегли свои жизни. Каждый год мы стремимся к лучшим результатам. И уже даже в этом году есть свои изюминки в различных номинациях и работы, которые мы надеемся, что займут призовые места. Удзельнікі конкурса школьнікі з 1 па 11 класы. Іх дзеляць на ўзрастовыя падгрупы і ў кожнай намінацыі свае патрабаванні, пачынаючы арыгінальнасцю і заканчваючы тэхнікай або стылем выканання. Дарэчы, усяго намінацый 9. Гэта казка, апавяданне, верш, малюнак, плакат, выраб, скульптура малых формаў, мадэль пажарнай аварыйна-выратавальнай тэхнікі і стыкер-пак Міністэрства па надзвычайных ситуациях. Работы, которые у нас были предоставлены на районном этапе, будут победители, также призеры направляться в участие на областном этапе. Он будет проводиться до 1 марта. Мы буквально на следующей неделе будем отправлять их в город Могилев для участия в областном этапе, и там уже жюри областного уровня будет подводить итоги. У кожнай з прадстаўленых на конкурс работ дзіцячае натхненне і бачанне свету. І мы пажадаем юным шклаўчанам перамогі ў конкурсе, а яшчэ заўсёды памятаць аб правілах бяспечнай жыццядзейнасці і абавязкова іх прытрымлівацца.